Маштабная выстава беларускага сучаснага мастацтва адчынілася надоечы ў сталічнай галерэі ў Кароткае. Паўсотні твораў ад жывапісу да перформансу за апошнія 30 гадоў. Хто ж яны такія, сучасныя мастакі, творы якіх не пабачыць у музеях? І чаму на выставу прыехаў Лявон Тарасевіч, які Беларусь наведвае вельмі нячаста? Разбіралася Александра Дорская. Рэдкая магчымасць пабачыць у адной прасторы столькі знакавых імёнаў беларускага сучаснага мастацтва, якое жыве як быццам у падполлі. Асобны музей толькі ў марах, а ў дзяржаўныя фонды гэтыя мастакі амаль не трапляюць. З 2014 года актывісты платформы «Калектар» збіраюць онлайн-калекцыю, у якой цяпер 150 працаў. Яна і стала асновай выставы «Збор». Праект з поспехам прэзентавалі ў Беластоку і Кіеве, а цяпер і самыя беларусы могуць адкрыць для сябе усе кірункі і тэндэнцыі нашага сучаснага мастацтва. Оно представлено от политичного арту до абстракции живописной, видео, перформанс и все остальные кірунки, которым на сегодняшний день володают мастаки белорусские. Стваральнік часопісу «Партызан» Артур Клінаў яшчэ ў 90-е пісаў беларускую культурную сітуацыю праз метафору падполля. На выставе ён адчыніў партызанскі бутік, у якім прадаюцца бюсцікі Леніна, старыя барыкі ды іншыя неабходныя рэчы. Выстава, між іншага, вяртае ў беларускую прастору аўтараў, якія жывуць за мяжою. Напрыклад, у творы палітычнай актывісткі з Берліну Марыны Напрушкінай або мастака з Падляшша Лявона Тарасевіча. Прафесар, выкладчык, адзін з найвядомейшых і самых дарагіх творцаў у Польшчы, які адчувае сябе беларусам, доўгі час на радзіме не выстаўляўся, пасля таго, як Віцебскі музей зафарбаваў распісаныя ім калоны. І вось цяпер ён прыехаў і нават стварыў працу адмыслова для галерэі. Калі ёсць праблемы з перавозам работ праз граніцу, то просто фармы мои сябры перавезли, другие сябры тут на месте зрабілі полотно, на котором маю маляваць, і я прыехаў на месце яго просто намаляваў. Сцяна галерэі ператварылася ў гіганцкі экран, на якім мільгаюць дакументальныя відэа перформансаў і мастацкіх акцыяў. Да канца лістапада выстава «Збор» кіпіць падзеямі, экскурсіямі, лекцыямі ды сустрэчамі з мастакамі. Александра Дорская, Белсад. І яшчэ на одну выставу хочацца звярнуць увагу. 21 кастрычніка 1943 года лічыцца ў беларускай гісторыі апошнім днём існавання менскага гета. Сёлета мінае 75 год з тае сумнае даты. Паводле лічбаў са жніўня 1941 па кастрычнік 43 фашысты забілі больш за 100 тысячаў чалавек, у тым дзяцей, жанчын нямоглых. У нацыянальным мастацкім музеі адчынілася выстава памяці мінскага гета, памяці загінулых. Мы хотели б зрабіць выставу памяці мінскага гета, каб распавесці і пра мастакоў, якія загінулі ў мінскім гета, і пра тыя творы, якія былі прысвечаны мінскаму гета. І сапраўды так атрымалася, што некаторыя з гэтых твораў, яны і аўтары былі звязаны з гэтай тэмай. Ну, вось, напрыклад, Лазар Ран, ён больш за 20 гадоў распрацоўваў сваёй творчасці гэту тэму. Гэта былі жывапісныя і графічныя творы. Абрам Бразер вучыўся ў Парыжы, сябраваў з Шагалам. З 1918-го выкладаў у Віцебску, афармляў спектаклі яўрэйскага тэатра, аўтар шэрагу помнікаў. Творы яго адзінай персанальнай выставы ў 1941 былі знішчаныя. Мастак з сям'ёй расстраляныя ў гета. У калекцыі Нацыянальнага мастацкага музею захаваліся толькі 4 творы Абрама Бразера. І гэтая гісторыя не адзіная. Прадстаўленыя на выставы творы з калекцыі музею дазваляюць узгадаць гуманістычную катастрофу чалавецтва. Сёння ў мемарыяльным комплексе «Яма» у сталіцы на вуліцы Мельнікайты прайшоў мітынг памяці з удзелам прадстаўнікоў габрэйскіх міжнародных арганізацыяў і замежных яўрэйскіх абшчынаў, а таксама дыпламатычнага корпусу. У філармоніі цяпер праходзяць вечар памяці ў гонар былых вязняў, гета і праведнікаў народаў свету. А сталічны кінатэатр «Цэнтральны» сфарміраваў праграму з 10 дакументальных стужак, якія распавядуць пра тыя падзеі. Тым часам у Магілёве упершыню прайшоў конкурс для ўсіх, хто хацеў бы сказаць штосьці пра свой горад, а дакладней паказаць яго, падзяліцца сваім бачаннем, зафіксаваным на фотаздымку. Усю палітру магілёўскіх краявідаў разглядала Вольга Васильева. Панкі ў горадзе і гусь, якая даганяе дзяўчынку. Дзед Мароз на ровары каля ратушы. Такім Магілёў бачаць яго жыхары ў аб'ектыве фотоапарата. У выставачнай зале на Болдзіна гараджане прэзентавалі 70 найлепшых здымкаў свайго гораду. В городе масса
жанров можно снять. Основной, и все это любят, и это по выставке видно ситуации, людей. И вот этот жанр здесь показан гораздо более полно и интересно. Фотоконкурс «Магілёў і магілёўцы» ладзяць упершыню сіламі гарвыканкаму пры падтрыманні фотаклубу «Вясёлка». Браць удзел маглі ўсе, як аматары, гэтак і прафесіяналы. У выніку конкурсу прафесійным журы былі вылучаныя 27 творцаў. Артём Кокін, пераможца ў номінацыі «Горад стары, горад слаўны», называе фотографию своим хобби. Ради хорошей фотографии я готов даже после работы бросить все и просто помчаться в определенную точку, чтобы сделать тот удачный снимок. Здымкі фотамастакоў, натхнённых Магілёвам, з'явяцца пасля выставы ў вокнах гарадской бібліятэкі імя Карла Маркса. І, магчыма, гэта дапаможа жыхарам ды гасцям глыбей зразумець горад. Ольга Васильева, Магілёў. І ў працяг музычнай тэмы распачаў якую Сергей Падсасонны. Пабачыў свет першы альбом полацкага фальклорнага гурта «Варган». Гурт узнік 8 год таму. Спачатку яго складалі студэнты полацкага універсітэту, але з часам далучыліся і музыкі, якім цікавая традыцыйная культура. Назва не выпадковая. Археолагі часта знаходзяць варганы на Полаччыне. Гэты музычны інструмент гучыць і на новым альбоме. Віталь Старавойтаў. Адрадзіць старажытную музычную культуру Паазер'я ў яе пачатковым выглядзе. Менавіта такую задачу поставил перед собой коллектив гурта «Варган». Принциповая позиция гурта заключается в том, что донесется все-таки в большей ступени реконструкцию. И реконструкция немагчыма с дадаваннем, с апрацоўкай, скажем так, с мастацкай. Традыцыйныя спевы Полаччыны, на якіх базуюцца трэкі ў альбоме, гэта амаль адсутнасць шматгалосся. Зато распаўсюджаны гэтак званы полацкі антыфон. Манера выканання песень попераменно, дзвюма групамі. Альбом з'явіўся дзякуючы сродкам, сабраным талакою на адпаведнай інтэрнэт-платформе. Я звярнуўся да іх з такім пытаннем: давайте запишем, у вас няма альбома, а вы такі калектыў, трэба мець свой альбом. І тады дапамаглі мы ім і сабралі грошы на краўдфандынгавай платформе талака, і выйшаў гэты альбом. У нататніках калектыву шмат неапрацаванага матэрыялу з фальклорных экспедыцыяў. Пакуль новыя творы «Варгану» будуць гучаць на канцэртах ды фестывалях у Беларусі, але будзем спадзявацца, што першы альбом не стане іхным апошнім. Віктор Старавойтаў, Белсат. І напрыканцы тэма салодкая. Адзін з самых старажытных промыслаў, які дасюль захаваўся сярод беларусаў, гэта бортніцтва. Пра сакрэты ўзаемавыгаднай супрацы чалавека і пчалы распавялі надоечы ў гомельскім філіяле Веткаўскага музею. Алег Рудавусаў. Не кожны жыхар вялікага гораду ведае, што раней людзі ўсталёўвалі на лясных дрэвах адмысловыя вуллі – борці, каб здабыць мёд дзікіх пчол. У нашых продкаў гэты занятак часта перадаваўся ў спадчыну, бо на спазнанне ўсіх цікавінак ды хітрыкаў бортніцтва нярэдка сыходзіла цэлае жыццё. Іван Восіпаў працуе фінансавым аналітыкам, але ў вольны час вучыцца бортніцтву і дзеліцца атрыманымі ведамі з іншымі. І вось гэты навыкі яны трэба, каб захоўваліся, каб перадаваліся наступным пакаленням, бо гэта цікаўнасць да роднага края, гэта цікаўнасць да прыроды той же самай, да працэсаў, якія там ёсць. І гэта таксама гэта цэлая практыка і навыкі выжывання чалавека нават у гарадскіх умовах. Бо чалавек, які ў лесе можа выжыць, он можа і ў горадзе выжыць. Бо не згубіцца, самае проста не згубіцца. Самае складанае ў бортніцтве – зразумець пчол і навучыцца гарманічна ўзаемадзеяць з навакольным асяродкам. А гэта задача не з простых, таму бортнік – гэта ў першую чаргу разумны гаспадар, які не распараджаецца лесам як захоча, а даглядае яго і дапамагае яго насельнікам. На адмысловай лекцыі ды майстар-класе ад Івана Восіпава можна было не толькі атрымаць цікавыя веды, але і пачаставацца сапраўдным мёдам лясных пчол і самому ссукаць свячу. А для тых, хто жадае бліжэй пазнаёміцца з бортніцтвам, філіял Веткаўскага музею падрыхтаваў лекцыю пра сімволіку і міфалогію пчалы, якая адбудзецца 27 кастрычніка. Алег Рудавусаў, Белсат.